Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін. На календары 3 мая. Мы віншуем усіх журналістаў з прафесійным святам, сусветным днём свабоды друку. І далей у праграме мы раскажам пра ўдзельнікаў міжнароднай спецыялізаванай выставы СМІ ў Беларусі, завітаем на канцэрт у адзін з карэйскіх клубаў для пажылых людзей, агучым цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3, пазнаёмімся з кінапрэм'ерай гэтага тыдню і даведаемся пра адметнасці конкурсу «Маладыя таленты Беларусі». 22-я міжнародная спецыялізаваная выстава СМІ ў Беларусі збярэ гэтымі днямі пад адкрытым дахам прадстаўнікоў нацыянальных тэлеканалаў, інфармацыйных агенцтваў, рэгіянальных СМІ, адукацыйных, дзіцячых, літаратурна-мастацкіх і іншых выданняў. Традыцыйна ў мерапрыемстве, акрамя беларускіх СМІ, прымуць удзел сродкі масавай інфармацыі краін СНД, Украіны, Польшчы, Кітая, Турцыі, Латвіі, Літвы і іншых. У рамках выставы запланавана правядзенне круглых сталоў, семінараў і майстар-класаў. Дарэчы, тэлеканал «Беларусь-3» таксама прымае ўдзел у мерапрыемстве. Заўтра каля стэнда Белтэлерадыёкампаніі адбудзецца яго прэзентацыя. Падаць заяўку на ўдзел у рэспубліканскім конкурсе сцэнарыяў ігравых фільмаў «Мая Беларусь» можна да 28 мая. Ён з'яўляецца адкрытым і праводзіцца па намінацыях «Беларускія спартсмены» і экранізацыя твораў сучаснай беларускай літаратуры 21 стагоддзя. У кожнай намінацыі мяркуецца назваць па 3 пераможцы. Да ўдзелу дапускаюцца аўтары сцэнарыяў паўнаметражных фільмаў у гульнявой форме. Грамадзяне Рэспублікі Беларусь, а таксама замежныя грамадзяне і асобы без грамадзянства, якія пастаянна пражываюць на тэрыторыі краіны. І ў працяг тэмы кіно наш кінагід зверне ўвагу на самыя гучныя прэм'еры бягучага тыдня. Марвелаўскія гісторыі пра супергерояў не страчваюць папулярнасці ў рэжысёраў і кінапрадзюсараў. На вялікія экраны выходзіць стужка Джо і Энтоні Руса «Мсціўцы. Вайна бясконцасці». У трэцяй частцы фэнтэзі мсціўцы і іх саюзнікі працягваюць абараняць свет ад розных небяспек. Але раптам узнікае новая пагроза з космасу. Танас, міжгалактычны тыран, плануе сабраць усе 6 каменняў бясконцасці, артефакты неверагоднай сілы, з дапамогай якіх можна змяняць рэальнасць па сваім жаданні. Усё, з чым мсціўцы сутыкаліся раней, вяло да гэтага моманту. Па дадзеным Марвел у стужцы задзейнічана 64 персанажа, а галоўныя ролі выканалі Роберт Дауні-малодшы, Крыс Хемсворт, Крыс Эванс, Скарлетт Йоханссон і Бенедикт Камбербэтч. Зорная каманда ўжо устанавіла абсалютны рэкорд па зборах у першыя выходныя пракату – $630 мільёнаў па ўсім свеце. Стваральнікі ахарактарызавалі фільм «Мсціўцы. Вайна бясконцасці» як «Уладар кольцаў у космосе». Цікава, што акцёру Тому Холланду не дазволілі азнаёміцца з усім сцэнаром да стужкі з-за таго, што ён выдаў занадта шмат інфармацыі пра фільм «Чалавек-павук. Вяртанне дадому». Разам з тым у кінапракаце стартуе анімацыйная драма «Востраў сабак» сцэнарыста і рэжысёра Уэса Андерсона. Па загадзе мэра горада Мегасакі усе хатнія сабакі выганяюцца на велічэзную звалку. Хлопчык Атара ў адзіночку адпраўляецца на мініятюрным лятальным апараце на смеццевы востраў, каб знайсці свайго сабаку па мянушцы Спотс. Разам са зграй новых сяброў дварнякоў ён пачне эпічнае падарожжа, якое вырашыць будучы лёс усёй прэфектуры. Падчас здымак Андерсон зладзіў конкурс, прызам у якім стала магчымасць агучыць аднаго з персанажаў фільма. Адзінае патрабаванне да ўдзельнікаў заключалася ў тым, што яны павінны былі ахвяраваць $10 некамерцыйнай арганізацыі Мартіна Скарсезе па захаванні і аднаўленні старых фільмаў з усяго свету. Крыніцай натхнення для стварэння гэтай стужкі сталі працы Акіры Курасавы. Чацвераногіх герояў агучвалі Тільда Суінтон, Джеф Голдблюм, Грета Гервіг, Скарлетт Йоханссон, Йока Оно і Білл Мюррэй. Апошні адзначыў, што, здаецца, рэжысёру па-ранейшаму 11 гадоў, але ў яго ёсць вопыт 40-гадовага чалавека, які дазваляе здымаць такія стужкі. Наступная інфармацыя для тых, чые фільмы не толькі напісаны, але ўжо зняты. Стаць пераможцай у намінацыі «Лепшы фільм у гульнявой форме», «Лепшая галоўная мужчынская роля» альбо «Лепшая аператарская работа» зараз стала магчыма і ў айчынным кінематографе. Першы конкурс «Нацыянальная кінапрэмія Беларусі» абярэ лепшых сваёй справы ў 20 намінацыях. Да ўдзелу дапускаюцца фільмы, створаныя за апошнія 2 гады вытворцамі або прадзюсарамі, якіх з'яўляюцца рэзідэнты Рэспублікі Беларусь, а таксама аўтары, іншыя ўдзельнікі здымачных груп і выканаўцы роляў у такіх фільмах. Заяўкі прымаюцца да 1 кастрычніка. Узнагароджанне пераможцаў пройдзе ў снежні ў ходзе святкавання Дня беларускага кіно.
Манументальную сямейна-біяграфічную драму з шырокім сацыяльна-культурным кантэкстам пачатку 20-го стагоддзя «Фаня Александр» заўтра прапануюць да прагляду ў музей гісторыі беларускага кіно ў межах рэтраспектывы «Інгмар Бергман. Скандынаўскі геній». Гэты фільм – найвышэйшае дасягненне Бергмана. Пасля яго рэжысёр вырашыў прысвяціць сябе выключна тэатру. Стужка была ўзнагароджана прэміяй «Сезар» за лепшы замежны фільм года і «Оскарам» за лепшы замежны фільм на экранах ЗША, аператарскую працу, дэкарацыі і касцюмы. У карціннай галерэі Гаўрыла Вашчанкі, што ў Гомелі, працягваецца прыём работ на абласны конкурс творчасці маладых мастакоў «Прасоўванне». Да ўдзелу запрашаюцца жыхары горада і Гомельскай вобласці ва ўзросце ад 16 да 30 гадоў, якія маюць ці атрымліваюць адукацыю ў галіне выяўленчага мастацтва або якія проста жадаюць стаць мастакамі. Работы павінны быць створаны за апошнія 3 гады пераважна ў жывапіснай ці графічнай манеры. Творы прымаюцца да 31 мая. Творчая група праграмы «Камертон» у чарговым выпуску падрыхтавала сустрэчу з несумненным мэтрам музыкі, кампазітарам, музыкантам, выкладчыкам, народным артыстам Беларусі Ігорам Алоўнікавым. Ён прызнаецца, што музыканты вучацца 2 дзесяцігоддзі, а пасля, скончыўшы ўсе магчымыя установы, працягваюць вучыцца музыцы. Праграму «Камертон» з удзелам Ігора Алоўнікава глядзіце заўтра ў 19:30 на Беларусь-3. Я думаю, что нагрузка на педагога по специальности, она больше, чем задача научить играть. У Гродзенскім абласным драмтэатры заўтра пакажуць камедыю нумар 13 па п'есе англійскага драматурга Рэя Куні. Нічога містычнага, нягледзячы на назву, ў спектаклі няма, хаця гратэскавых сітуацый, якія разрашаюцца ў пастаноўцы зусім фантастычным чынам, дастаткова. Дзеянне п'есы адбываецца ў Лондане ў гасцінічным пакоі нумар 13, дзе памочнік прэм'ер-міністра спрабуе спакусіць прыгожую сакратарку. Усё ідзе добра, але ў самы кульмінацыйны момант палюбоўнікі заўважаюць у акне цела невядомага мужчыны. Рэжысёр-пастаноўшчык Сергей Курыленка. У брэсцкім музеі выратаваныя мастацкія каштоўнасці працягваецца выстава «Абожанае цела», створаная па выніках 9-го міжнароднага пленэра па іканапісу ў польскай навіцы. Гэта не толькі сустрэча мастакоў за работай, але і перш за ўсё нагода ўзяць удзел у супольнасці хрысціян, якія належаць да розных веравызнанняў і абрадаў. Прадстаўленыя на выставе творы з'явіліся падчас леташніх вераснёўскіх майстар-класаў, у якіх удзельнічала 40 майстроў з Польшчы, Украіны, Беларусі і Літвы. Экспазіцыя працуе па 13 мая. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Паўднёвая Карэя – краіна з адным з самых хутка старэйшых насельніцтваў у свеце. Для пажылых тут працуюць клубы па інтарэсах і арганізоўваюць дыскатэкі. Музыка 60-х, дыска-шар, прахаладжальныя напоі. На гэтую дыскатэку на ўсходзе Сеула праязджае шмат наведвальнікаў. Але моладзі сярод іх не ўбачыш. Танцы тут разлічаны толькі на пажылых. Дырэктар інстытута сямейнай культуры кажа, што падобных устаноў у Паўднёвай Карэі трэба адкрываць больш. Грамадства Паўднёвай Карэі старыцца хутчэй за любое іншае ў свеце. Людзі і ўрады павінны звяртаць больш увагі на пажылых. Дамоў адпачынку і іншых месцаў для сустрэч трэба будаваць больш. Клуб адкрываецца ў 11 раніцы. Уваход на танцы каштуе 90 цэнтаў. Яшчэ 45 прыйдзецца заплаціць за гардэроб. Пастаянных пажылых наведвальнікаў у клубе каля 1000, а па выхадных прыходзіць у 2 разы больш. У малай зале Магілёўскага абласнога тэатра драмы і камедыі імя Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча заўтра прапануюць да прагляду прэм'ерны моноспектакль «Фестываль цішыні» паводле п'есы Дыяны Балыка. Гэта гісторыя пра дыджэя-радыё, які, абвясціўшы слухачам пра сваю апошнюю ноч у эфіры, трапляе ў горад без гукаў. Аказваецца, ён баіцца цішыні, таму што яна прымушае думаць і збег ад яе на радыё, бо там трэба размаўляць не спыняючыся. У галоўнай ролі выступае акцёр Павел Хаджаеў, рэжысёр спектакля Станіслаў Савосцін. На камернай сцэне Купалоўскага тэатра заўтра пакажуць спектакль «Каханне як мілітарызм» у пастаноўцы маладога рэжысёра Дзмітрыя Цішко. У яго аснове п'еса расійскага драматурга Пятра Гладзіліна. Спачатку гэта быў кінасцэнарый, які аўтар адаптаваў для тэатра па замове Олега Табакова. Спецыяльна для Купалаўскага тэкст перакладалі на беларускую мову. Аўтарскі варыянт не скарачалі, каб не страціць метафорычнае апісанне адносін паміж галоўнымі героямі.
Заўтра ўвечары прапануем да прагляду тэлепраграму «Час кіно». Сумесны праект Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў, кінастудыі «Беларусьфільм» і тэлеканала «Беларусь-3», які знаёміць з фільмамі выпускнікоў і студэнтаў акадэміі. Чарговы выпуск з Сергеем Дмітренка глядзіце заўтра ў 23 гадзіны 10 хвілін. Адразу па заканчэнні 3 яго работы – кінонавелы «Дугин», «Мандарыны» и «00 целых». Телевидение определенно опыт дает. Во-первых, оно очень дисциплинирует. То есть у тебя нет возможности там чего-то не успеть, чего-то не сделать, потому что есть точная дата и время, когда продукт выходит в эфир. На эфир опоздать ты не имеешь права. Да. У гасцёўні Владзіслава Галубка ладзіцца выстава аўтарскіх лялек «Баба-Яга энд Кампані». У яе межах прадстаўлена адразу 3 праекты: казачныя персанажы ад беларускіх і літоўскіх майстроў, дэбютная праца ад выпускнікоў майстэрні аўтарскай лялькі і міні-выстава «Жывое каменнае сэрца» ад Тацяны Кучынскай. Таксама ў экспазіцыі казачныя акварэлі Сергея Сочнева. Выстава працуе па 28 мая. І яшчэ больш за 3 месяцы маладыя адорныя музыканты і выканаўцы з усёй краіны спаборнічалі ў 7-м рэспубліканскім творчым радыёконкурсе «Маладыя таленты Беларусі», арганізаваным першым нацыянальным каналам беларускага радыё. Праслухоўванні завяршыліся, пераможцы вызначаны. Пра ўдзельнікаў, іх узровень і музычныя прыярытэты ў нашай наступнай размове. Тацяна, вітаем вас. Сёлетні конкурс «Маладыя таленты Беларусі» парадаваў колькасцю ўдзельнікаў. А ці парадаваў ён вынікамі, ці спраўдзіліся чаканні арганізатараў? Кожны год нас конкурс радуе сваімі вынікамі, а сёлета асабліва, як вы і сказалі, найперш гэта колькасцю ўдзельнікаў, больш за 330 канкурсантаў. І, канешне, чаканні нашыя спраўдзіліся. Найперш таму, што творчасць – гэта працэс бясконцы. Гэта працэс пастаяннага руху, пошуку і адкрыцця новых гарызонтаў. І кожны раз пераконваешся ў тым, што талент – гэта тая навіна, якая заўсёды застаецца новай. Сярод вялікай колькасці музычных конкурсаў, якое месца займаюць маладыя таленты Беларусі? Адназначна ён займае сваю нішу. Пра гэта сведчыць колькасць ахвотных удзельнічаць кожны год, і гэтая колькасць пастаянна расце. Пра гэта сведчыць тое, што наш конкурс стаў такой своеасаблівай творчай планкай для многіх таленавітых маладых людзей. Таму што я неаднойчы чула, што нават галоўнае не перамога, а прайсці складаны першы тур, які ў нас звычайна праходзіць па запісах. А калі ўжо выканаўца трапляе ў 3-й тур, то гэта і ёсць ужо перамога. Конкурс складаны, конкурс прызнаны, мае свой сур'ёзны статус, а самае галоўнае, нам давяраюць. А ці магчыма ўжо з першага тура вызначыць патэнцыяльных пераможцаў? Безумоўна, першы тур ён дае агульную карціну, і лідараў можна вызначыць, але іх не так шмат будзе. Гэта найбольш складаны тур у першую чаргу для членаў журы, таму што з вялікай колькасці заявак трэба выбраць самыя лепшыя. І журы неаднаразова вяртаюцца да адных і тых жа запісаў. Ёсць тут такая небяспечнасць упусціць самае галоўнае, самае яркае і вартае ўвагі. А ці магчыма выявіць нейкія агульныя рысы ўдзельнікаў конкурсу, як бы мовіць, калектыўны партрэт? Можна намаляваць калектыўны партрэт нашых канкурсантаў, і ён склаўся ў апошнія гады. У нашым конкурсе не бывае выпадковых людзей. То гэта прафесійны конкурс маладых выканаўцаў, якія ўжо арыентуюцца на свой прафесійны шлях. Тацяна, як вы лічыце, ці дазваляе конкурс прасачыць развіццё беларускай выканаўчай школы? Наш конкурс дазваляе прасачыць і развіццё беларускай выканальніцкай школы, і прафесійны ўзровень, і нават наогул узровень беларускай музычнай культуры, беларускага музычнага мастацтва, таму што ўсё гэта ўзаемазвязана. За імі будучыня, таму беларускае музычнае мастацтва і пераможцы нашага конкурсу – гэта непарыўныя катэгорыі. Вынікі конкурсу ўжо падведзены, але наперадзе самы ўрачысты, напэўна, самы радасны момант цырымонія ўзнагароджання. І адбудзецца ў нас цырымонія ўзнагароджання ў межах выставы сродкаў масавай інфармацыі 5 мая ў нацыянальным выставачным цэнтры. Тацяна, дзякуй і поспехаў у вялікім музычным свеце яго маладым талентам. І яшчэ, сёння адзначаецца Сусветны дзень сонца. Мы жадаем вам сонечнага настрою. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.